Свірская зямля зведала не толькі слаўныя часы, як пры Баторыі. Праз абшары гэтыя неадначасова праходзіла і пустошыла наваколле варожая навала. У 17 і 18 стагоддзях не раз сюды прыходзіла і маскоўскае, і шведскае войска. 1812 год прынёс новае спусташэнне краю, а ў Першую сусветную вайну зямля у чарговы раз была шчодра паліта чалавечай крывёй. Менавіта тут у 1915 і 1916 годах адбыліся асабліва жорсткія і крывавыя баі на руска-германскім фронте, Свянцянскі прарыў і Нарачанская аперацыя. Прынеслі яны пакуты і смерць як рускім, так і нямецкім салдатам. Шмат пакут ад баёў ці ад вымушанага бежанства зведалі і мясцовыя жыхары. І зараз побач са Свірру захавалася шмат салдацкіх могілак той страшнай эпохі. Свір мае досыць багатую гісторыю. І самае галоўнае, што нават зараз захавалася вельмі шмат традыцый. Раней Свір быў цэнтрам воласці у павеце і ў ваяводстве. Зараз Свір – гэта цэнтр сельскага савета, то, што адпавядае раней валасному цэнтру. Раней у Свіры займаліся рыбалоўствам, і нават зараз у Свіры да нядаўнага часу працаваў і працуе рыбаперапрацоўчы участак Нарачанскага рыбакамбінату. Захаваліся ў Свіры шматлікія не толькі культавыя камяніцы, але ж і жылыя дамкі і грамадскія дамкі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя.